Вітаю всіх, вітаю Цебіч, вітаю Міхась. Так, музика, дякуй. Нам музыка зараз не патрэбна. Калі у меня будзе працягваць так дропацца стрым, то нікуды і не пойду, я зараз пабегаю, пагляжу. І, мабыць, запісу нават не будзе гэтага, таму што, ну, у мяне зараз супер-пупер дропалась, калі музыка толькі была. Так што зараз паглядзім, што да як справы. Нармалёва, вось павяртаюсь, намагаюсь павяртацца да стрымоў. Паглядзім, як гэта будзе, не будзе. Эй, гульня. Сюды. Будзе атрымлівацца, не будзе. Так. Тыц, тыц. О, зноў дропнуўся бітрейт. Ну, карацей, зараз я адчыню сябе з тэлефона. Так, дзякуй, тык-ток. Зараз так зробім. Вот. Секунду. Тыц, тыц. Тыц. Так. Ну, не лепш. Я зараз бачу, што зноў яно жоўценькае. Тыц, тыц. Злезу з Wi-Fi. Зараз буду глядзець. Тыц, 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 тыц. Ну, я бачу фрызы. Угу. Ну, зараз 10 хвілін. Ой. Тут пабегаем, калі не, то я нават захоўвацца не буду, то бок мы наступны стрымец з гэтай жа скамейкі пачнём. Вось. Так. Я думала пройстись по всем локациям. О, докладно, мне тут давно подказывали вось тут, что робить. Ну и пройсці по хабам, мабыць, у хабах з'явились сайды нейкія там. Гуку з гульні няма. А чаму няма? У меня написано, что все есть. Зараз я сама послухаю. Ну, пройсці по хабам, мабыць, у хабах з'явились гульні няма. Гуку з гульні няма. А чаму няма? У меня написано, что все есть. Зараз я сама послухаю. Ну, пройсці по хабам. Пробачте. Ну, я слухала. Ну, тады зноў будзеце песенку слухаць. Не, мне падаецца, ён гэта не дапаможа. Перазапуск стрыма. Яна так добра зараз гуляецца. Ну, просто ў мяне на ўвазе. Ну, давайте. Так, так. Не, ну Google не павінен быць. Гонкі выконвала, так, усе выканала. Так, ну што, гук працуе, не? А з гурам білася? Хто такі гур?
Ну, все тоді, все працює. Це у мене все ще 27%, ну гэта яно зараз будзе падаць, тому що стрым, як казаць. Прокашляюся. Ой, я забылася ўсё. Ось, хуйня. А як отсюда сойти? А, я ось тут забыла шлях один поглядеть. Ось тут и вниз. Ну, короче, вежу я коралловую пройшла. Яшчэ я пройшла ось гэтую. Як її? Короче, ні, мне зараз ось гэты третій босс, ось гэтый. Ось тут ось ён. І он з Шелвуду. Ніяк треба потрапіць. Я думаю, треба сюди пайсці, но поглядім. О, шорткат. Тут вище більш нікого нема. Тиць. Шорткат. Ні. Я забилася, як буду потім користатися. Этой падальщики. Ой, ні, він мені зараз заб'ється. Я зараз повернусь, бігаю на скамейку. Як до його потрапити? Ну, до гэтага у мене є ідея, говорю. Прям буде її, конечно, потрапити. Її протестувати зараз не можна. Ні. А, хотя одно и то же. Понятно. Так, все, треба просто обережно з ними. Ну-ка. Как бы там тут что-то можно расковырать. Ладно. Халявная скамейка. Так, питання. Так, ну я думаю, ось сюди. Накладно тут поглядим, что у нас тут. Можна ще у хаби, у Флітопію, наприклад, забігати, що там не веду у Санклаві. Ну, у Санклаві ми вже були один раз. У Белхарт, наприклад, поглядіть, що там здарилось.
Або пробігчи на боса. Какой проход? Ну, тут проходу нет, тут так само нет. Тут мы были. Ну, ладно. Ладно. Не, я шукаю не мурашины, я шукаю паляўнічы. Ён павінен Так, ну что, як ви тут? Оптомандар. Фадастана. Я не шукала, что столькі выжыве пілігриму. Фаламамо. Так, усё павінна было горш, і, магчыма, яно было б горш. Но твой высокі сябар Ваяр, яна з тымі кольцамі, нам так пашанцавала, што яна тады была тут. Зараз яна абараняе гэты горад і пілігрымаў, якія сюды збеглі. З яе дапамогай нашы панцыры зараз у бяспеке, но я не ведаю, як доўга яна можа вытрымацца. О, Равінек. Да, Фенестра. Так, вітаю, патата. Куні мало не бывае. Всё. Не, джакузі не набывала. Так, мы ему распавядаем, што мы ведаем, што рабіць з гэтым хаосам, як яго прыбраць. Шанец маленькі, но калі гэты горад вытрымаецца і я паспяхова ўсё зраблю, Фарлум, Иронare. Фарлуму можа быць будучыня. Піранте сіава. Лелослем. О, сколько сайду. Ой, надо, сколько сайду. Вітаю, Дзимир. 3-4 квести висить. Так, ось висить. Dark Hearts, темные сердца. Мені цікаво, де треба допомогти. Маладин. Гэта яка робіць мапа. Ну што за жыць Benny Frank. телепорт? Кабадабабу. Yanara. Мгм. Кіпсери архітектора. Ми вітаємо нашу фінальну форму. Dial and Rotor. Я не помню, колесо і або щось. And so gladly given.
и душа вольно отданная. Идеальная, он идеальный, не фальшивящий голос. Як это? Мольба ткача за самого краю Фарлума. Бяжыце, сёстры, бяжыце, пакуль ваша моц не скончыцца так далёка, насколькі мажліва, каб пазбегнуць яе шоўкавага погляду, каб пачаць знова, каб вытрымаць свабоднымі ад гэтай павуціны і вечнага служэння. Драўняе яйцо. Артефакт неверагодна стары, адзначаны унутры з рознымі надрэзамі. Нельга нічога разабраць, но няма волі, няма я, тень. А ты куди збіг? Так, треба йому допомогти в гэтым месці. Тут щось є. Это что собираем? Farsight. Вы можете адчуваць стан свету. Працэнты будуць у меню зараз даступныя. Адсоткі выканання гульні. Пачакайце. Сустрэлі 190 з 232 ворагаў і скончылі 134, выканалі, то бок забілі столькі, сколькі трэба, 134 з 232. Сага пра фарсайтах не чытаў таксама. 96? Ой, залишилось 96 або ўсяго 96? Можухну. Михась, ты уже все скончила, думаю. Wenera. Nera Pashma. Pathfind? Yes. Miofene? Kietska. Ona Moshke. Сюжеті тут така Джей і Еш. Та Михась увогулі тут були за... Ні-ні. Гуляє, стрімить.
Зрабіў каралавага і кармеліту. А, дзе і эш. Угу, па сюжэце. Угу. Але сайду ўсё, што былі выкананы. Добра, добра. А тут на што? А, тут быў гэты босс. Угу. А, 96% пройдзена, у мяне 72. 74. А дзе гэта бачна, я не бачу. Тута? Ні, не тута. А, вой, бачу. 74. Так, 74. Где-то нож сюда полезно. Так, я уже знайшла. Ладно, тут мы взяли сайды. Можем пойти куды? У Сан-Клау, наприклад. Так само набрать КП-100. Ой, ну знову червоний він. Секунду. Тиць. Тут гульня штосьці орала супер гучно. Ну туди-то я ведаю, что не скоро. Я просто хочу назбирать сайду. Menano. Fayamara. Cadestre. Talaga, rivenda. О, ось новий сайт. О, штось на сцені цитаделі. Ну ось я говорю, червоне знову лаги. Ентасо. Мія Самасаха. Мені подалося, ти не на Форест Шрайн прийшла, а яно захрасло. Досkolem. Що захрасло? Та ні. Я думала на його поїсти, але спочатку така, ладно, сайди повиконуваю. Особисто коли ось так дренно стрим іде, то, мабуть, тільки по сайдам сьогодні буде. Ось. Так, все, тут 1510. Так, ну давайте маска. Doskolem. Что еще? Вот это. Doskolem. И обычно хорошо минимум. Ага. Приладу для карасканина не было? Як ти без її гуляєш?
Та я насамрэч, навошта мне доўга вісець, глядзі, як яна доўга, ну, то бок яна секунду, яна і так трымаецца сама. Ну, як бы. А так мне нормально. Навошта я сюди пайшла? Не буду. А, на сцену, мне ж на сцену трэба. Давайте з гэтага, знізу пойдзем. Адсюль. Так секунду трымаецца, не хапае. Все. Нормально. Так. Тыц. А, вось і тут бачна, колькі яшчэ няма. Капец, колькі я не знайшла. Першай спробы. А што хто там будзе? Нічого нема. Koro. Ладно. Ой, а. 41 з 57 тулзов, 16 осталось. Ой, а. Ой, лайно зноў гэтый. Як ти вийшов? Торменто вторгли. Я на минулый метр не вибила. Перший спробуй он меня тут вось. Упс. Та нічого. Давай, давай. Ну вот я веду, я зробила її тиши. Ладно, з ним не треба стрибати. Розумію. Так, гуки вам громко зараз. Гучно. Пробачте. Тиц-тиц.
сама спина за розкладом. Дякую. Ну, насамрэч, я калі змагаюсь з босамі, я канцэнтруюсь і не размаўляю, таму гэта не праблема. Ой, ну, там штосьці з бітрэйтам. Похилялась. Но у меня были проблемы и с его первым вариантом, так что я не сдивлена. Боже мой, у першем варианте диагоналов не было, уже аналог так. Ой,
Я убегала. Я убегала. Просто гэтыя спецэфекты, гэта просто, конечно, вайна лучше. Так.
Бачите, я просто тут намагаюсь выжить, не закидывая хоть новыми бомбами, боже мой.
Вітаю, Льоха. Ну так. Ось такое.
Просто выканай сайты до таго, як выканаць сюжэт. Гэта цябе дапаможа. Это такі досвед, такія сайт-боссы крутыя. Чё? О, а стрим не ложился? Потому что у меня поведомление, как быцем стрим ложился. Ну ладно. Ну и ладно.
Я отстрибнула от стены. Блошиний відвар можна замінити на щось. Фінслейд чи заводних мурашок. Вариш заводних мурашок. Ну, давайте поспробуємо. Просто я хвилююсь, тут і так багато візуальної інформації за гэтага. Ну, за гэтага боса. За якогось гэтых бомб. Які льотають туди-сюди. Яшчэ калі гэта я буду тут. Ой. Упс. Ну ладно.
Ні, гэта стрім спачатку дрэнна працаваў. Ну зараз паспрабую зрабіць вось так. Магчыма, дапаможа. Гэта просто Twitch намагаецца неяк стрымаць мой дрэнны інтэрнэт. Ну, выправіць. Вот. Так, зараз все. До речі, я зараз забулася про дрончиків. Ну ладно. О, Господи! Так і бить. Та-та-та-та-та. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. Ну, він не помер. Він ще повернеться. Ай, на скилл. На віру, мені подається. Темна люстерка. Так. Угу. Ну, такое собі. Мне вось гэта больш падабаецца.
Ладно, идем. Куда я там хотела еще сходить? Тут, до речі, сайди не відзначаються ніяк. Ні. Так, у нас ось тут ось у Blasted Steps сайт некий був. Ще десь було. На спочатку сюди у Pilewater. Мне там, я пам'ятаю, хтось підказав, що там робити треба. Тут нічого. Ні-ні-ні. Сюди, так? А то будемо думати, що сюди. Ой. Ти пригадала за металіків чи сама зрозуміла? Я говорила, що там, максимум, щось з гуками зв'язано, але я аля сама намагалась якби сам ритм почуть. Ось, а потім мені хтось сказав, так, ну, підказав, що аля музику ми ж можемо як это робить самі. Ось. Мені подається сюди. Сюди. Так гэта давно было, гэта нават не на мінулым стрыме па гэтага не, а на паза мінулым хтосьці. Магчыма, нават ты. Так.
Мені треба. Ні. Friend. Мгм. Будем думать, что сюда. Я не повесила гэта. Я не повесила гэтае лайно. Ввести. Новая локация. Ой. Самородные обдымашки. Мгм. Так, ну гэта некая стоповая их система. Ні. Знов. Ні. Ладно, все. Добре, що я гэта зрабіла, тому что и таким чином я вспомнила, что мне трэба повесить оборону ад гэтага лайна. Угу. Так, ну гэта просто як гэта няма сэнсу. А, это не тое. Трэба зняць одну з гэтых. Давайте туди. Все працює.
Угу. Навошта гэтае здароўе? Яно нам не патрэбна ўвогуле, я лічу. Ай, да где тут скамейка? Я была так близка у перший раз, ну ладно. Спидраним просто одразу. Упс. Гэта нейкая лейс на максималках. Ладно, яна легкая. Швидше на мінімалках. Я тут померла. Ну ладно. Яна легкая. Что могу сказать? Давайте спочатку її заб'ємо, а то мені як это не хочеться без хп тут ходить. Упс.
Такая. Такая. Вітаю. Ну, ось так, не могу я нормалёва забивать боссов сегодня. Вітаю. У меня весь в этот час было парирование.
О, Silk Skill Cross Stitch. А, ну ось, парирування мені дали зараз. Чудовненько. Шери, привіт. Вона тут так пригожо грала. Ти забиваєш босів швидше, ніж середньостатистичні гравці, і швидше, ніж я. Ми по 2 рази бачимо, як забиваєш. Ой. І що тут? Взагалі ж треба дослідувати локацію, яка під нами. Ну ладно. Угу. Шорткат. Угу. Где я? Ага. Ага. Угу. Угу. Ну, пойду да доследую локацию. А, и все. И она тут больше не гуляет. И тут ничего не... Ой. Не працує. Ну що тут у нас? Упс. Угу. А, то бог это... Угу. Это так и треба. Угу. Это подобно на этой... Ну, транспортер некий. Чому ми? О, гэта сестра яе, сестра Лист. Яна нас створила, каб зламати, чому нас сестра, чому ми. А, не зламати, каб ми зникли. А, не, каб зламались. Так, это сестра Лейс. Ах, это песня. Нічого. Ну ладно. Ходім тоді. О! Я випадково гэта знайшла увогуле. Кошка. Ау. Ну все, я на того каштовала. Як я могла зробити ось так. Окей. Ладно.
Цікаво, цікаво. Тут так... Ні. Тут так не працює. Угу. Ой. Сюда. Фух, так. Это зроблено. Ну, пойдем на сайт квести тады. Так? Так. Что там у нас еще есть? Так, та-та-та-та-та. Челендж є знайти. Короче, треба і Blasted Steps, і тут на тобок 2 сайда у Blasted Steps. Тому... Одине но. Хотя ладно, я тут вниз просто. И все. Так. Вітаю, ти ворог? Він хоче мені кудись привезти. Что здарилось, маленький? Бежим. Його поглинула. Кармен поглинула. Войда. Капец. Ой, я не заховалась. Ладно. Зараз. Так. Угу. Ой, гэта яго атака, я не ведаю. Трэба за яго неяк стрибаць.
О, фу-фу. Тяжко. За секунду просто. Весело. Ну, гэты рэндж, гэты хітбокс вялікі ў гэты... Чу. Нет. Потрималась так отойдем. Chameleon.
Сэр Найт, сэр рыцар, прабачце, гэта быў адзіны шлях. Ровні мужик быў, так. Адзіны шлях вызваліць вас ад вашага праклёна. Сама, Феррі. Ну, ад гэтага праклёна. Ох, не хвалюйся, маленькая. Ганарыся, ты такая моцная Феррі. стала. Заза, давай-ка адпачнём трошкі. І тады пойдзем далей. Заза. Я спадзяюсь, што яе хтосьці забярэ. Так гэта сумна неяк, калі яна тут памрэ. Шкада, так? Ускладно. Ой, пробачте. Пикнула. До речі, тут же крама була, так? Наскільки я пам'ятаю, ось тут. Ні. Ну, ладно. Так, і зараз там треба вниз і вліво. Ой. Угу. Ой-ой. Один. По сейду таких треба 12. Войну. Ой, яна полезла вгору. Угу. Є лайка. Не ведаю. У меня ўсё дрэнна з мовамі. Так, ну што мне тады сюды наверх трэба. Да, яе. Табок. Можна зараз наверх і направо. Ні. Я знову тут не полезу, тут лайну повно. Ні, дякую. Хоча нам же треба
Як це? Знаходить. Ні. Знаходять гэтые для сейда запуски воїда. Яны могуць быць і тут. Тин-тин. Тут ми все оглядали, я ще раз. Зараз був ідеальний момент для матюка. Ну, пробачте. Лайно. Ну, там же это же все проблемы во мне, у меня же просто руки проблемы. Я могу это зробити, почекайте. Ні. Ну что? Туди пішла. Ладно. Нет, нет. Ой, трасса. Так, трасса.
Ну и так, чтобы тут просто спуститься худенько и беспокутно. Что? А, я ж тут была. Вот так было. Ну ладно. Я подумала, мабуть, тут ложка. Ну нет. Ну, як сказать, не пропускаю. Так, полезли наверх у гору. Что нам ще робити? Правильно, нічого ж нам більше робити не треба. Ладно уж, посидим на скамейце. Що це за шорткат? Ого. Ага. Ага. Да я ведаю, что я на там не самой вершине фокусила. Так, зараз. Та ладно. Отже, а не, ось тут скамейка. Загуглил белорусская лайка и мне сайты с питомниками до сайта про собак показывал. У нас это лаянка, а не лайка. Не. Вітаю, що ти тут ляжеш? Так треба не лайка, а лайнка. Ну ось лайнка. Regina Fora. Accladore. Ну, давайте. Я зараз хочу сказать, что... Ой, какая у нее медленная вот эта иголки є. Но... Ой. Но у нас же тут, як завсёди, будуть фази. Ой.
Упс. Ага. Ага. Упс. Давай. Ленка quiere. Яна бачыць, калі я хіляюсь і фігачу. Здрасце табе ў бок. Элі кажа Елайнку лепшую сваю. Не ведаю. Я не лаюсь. Повиязана. Размах. Не размах, а у этого, в этой атаке. Бачите, рейндж великий. Ясия, Нера. Ой, ты меня перемогла.
і ти мене перемогла, і ти утрималась ад забойного удара. Esvir. Я могу протестовать себе майстерка іглы і сабе дзеля таго, каб быць падрыхтаванай для будучыні. Ну, для того, што у мяне наперадзе, но я не буду тебе забіваць. Нягледзячы на гэтыя сатрасы, фарлум, знішчэнне фарлума гэта не 100% верагоднасць. Я буду рабіць усё, каб змяніць гэты лёс. Калі ў меня атрымаецца краіна, якая залішыцца, ёй будзе патрэбна назіранне некага моцнага, такіх жа моцных жукоў, як ты. Акладоре. Ну, ты натхненне. Я выглядаю побач з табой як шут. Толькі думаю пра канец, пакуль ты шукаеш лепшай будучыні. Здаецца, ты перамагла мяне ўдвойчы, жук з іголкай. Абодва канцы маей іглы і таксама майго сэрца. Дупацца мякша. Украинцы взагалі не матюкаюцца украінскай лаянкой. На промове так адзін не умець так или не запагажджэнь. Ну, у нас таксама, я не ведаю. Ясія, нерад. Мала матюкаюцца. Ну, я просто мала ўвогуле матюкаюсь, таму для мяне беларуская неяк мякча гучыць, чым іншыя мовы. О, бейджик. Кере. Не бейджик, а гэта. Забылася. Як тое, што вешаюць на грудь. Я забылася, як гэта называю. Пінт. Не бейджик. Божух мой. Брош. Вось. Не ведаю, чула ли ты, но відавочна, што у сэрцы гэтай гары ёсць таямніца. Вялікая пячора з крышталю. Поваява. Магчыма, ты яе знайдзеш. Акладоре. Акладоре. Не хочаце, я сам думаю, што наша ланка це щось пра сраку, штось важне дало гукнути сюди. Насправді це можна робити харизматично і суто українською. Є хороші приклади у тому, як наші студії перекладають фільми з матюками. Так, я згодна, я бачила десь тік-ток з докладно такою старою білоруською лайнкою, і я така, вау. Ну, гучить так, вельми, як казати, особно, то бок я не чула такого ніколи. Але перейти на суто українську лайнку, навіть україномовним, це Unreal. Угу. Ну, може калісьці забраць, і калі, я не ведаю, калі будуць новыя пакаленні, якое будзе расці на зноў усялякіх там серыялах і вось гэтым усім, дзе будзе, вось як ты гаворыш, дубляж з гэтымі матюкамі. І ў іх у школе гэта будзе ўзмацняцца, узмацоўвацца. Вось. І яны... І яны ў школе... Ну, гэта ж усё ж адтуль, калі мы Так, пачакайце. Тут ёсць скамейка. Я не ведала гэтага.
Надіюся, наступне покоління буде лаятися чисто з соловіни. Угу. Я особисто буду дітей навчати. Ну, поспіхав. Ой, не тое, не тое, не тое. Ладно. Ладно, мы не будем доследовать гору. Я бы хотела, но я випадково постравильнулась. Упс. Упс. Можна в Атлу знову збігати, просто тому що там цікаво. Що у нас там по сайдам? Вось гэта Deep Dogs Farfield і гэтая маса. Ну так, а дзе гэта Греймор, Мос А дзе А вось Farfield, Deep Dogs. То бок паміж імі дзесьці вось тут вось гэты босс. Ну давайте, чым бы не. Ой. Упс. Ругніся. Лайно. Так, не туди я ще пригнула. Не ведаю. Не ведаю. Я з великий, ось. Ось так я ругнуся. На саму собі. Я відала, що вона зараз мене заб'є. Чорт його побери. Упс. Все, меня забить хоче. Чорті б тебе побирали, можна імпровізувати. Та ні, я ведаю, гэта ж... Я ведаю, што смешнее ўсяго гэта калі там... Штосьці такое.
М. Ой. Мгм. О. Я ведаю, що я зараз оверюзаю. О, ми тут навіть заховаємося зараз. Мовчимо. Ой, не будем долго бегать до босса. Так, и он же сюда и сюда. Да, он легче, слухайте. Не, не сюда. Так, я тут заховаюсь. Ну не сюда ж, не? Не.
Ой, пробачьте, не читаю чаты. А еще додаться сраку, выдержать вайб, чтобы тебе чертову сраку грали. С 2036 диалог батька с детьми. Да. Грали-драли. Паўтораў няма. Якіх паўтораў? Бэктракаў. О. Она як быццам наўмысна пасткі на яго шляху стае. А, гэта яго когці, я зразумела. Не когці, а... Ну, яго частка, карацей, гэтага боса. Яго, мабыць, гэтыя... Ай, ну трэба захавацца было не блізка да гэтага. Ну, карацей, ведаем зараз, што рабіць. Дзе гэты босс? Угу. Зараз хутенька да яго ну, не да яго, да скамейкі, якая побач з ім прыбяжым. А як? А што мне з гэтай рабіць? Рэчы тады. Тут скамейка. Гонки. Ah, Simero! Ну, я тебе уже перемогла, так что... Так что... Ось. Let's go. Я трошки не разумею. Намагацца, мабыць, адбіваць яго гэтыя праджектайлы, таму што штосьці іх занадта
занадто на мой густ. Ай. Хорошо, пью воду. Мгм. Добре. Будуть хоч кліпи на каналі. Хоч щось. Я, до речі, поспробую. Ні, яго сьогодні забіць, но калі не атрымаецца, то я пойду спать. Ось. Ён яшчэ вялікі сам. А моя праблема з босамі заўсёды, што я ў іх улетаю. Ну, як бы, не наўмысна, но... Вось я не ведаю, чаму яны мяне просто дамажаць, нават калі гэта маленькі босс, якой меншы мяне, і просто тое, што я ў яго дакранулася, ён мяне дамажыць, а я не. То бок я не магу просто дакрануцца да босса і яго задамажыць, не. То бок яны могуць просто ўляцець у мяне, просто стрыбнуць, і гэта будзе дамаг. Ну, гэта гэта чэсна, не ведаю. До раніцы не спадки уже хочу. Може допомогти інструмент, який збільшує дальність удару. Ні. Нам такое не треба. Гэта ўсё читинг. Это ваши инструменты. Я ни разу яшчэ тут... Ладно, один раз был, что я просто без проблем тут прострыбала. Нет, одно хп я тут докладно губляю. Чиценг? Що таке це чиценг? Чи це Віагра? Ні, дякую. Не допоможе. Ну, кому? Так, ведаете? Не. Я буду повертаться, сидеть на скамейке кожный раз, когда я вот так одно хп. То есть тут губляю.
Бля. Ну, справа-то было. А гідно було б зараз, аби його колючки помірити. Прийди до меня. Что? Скилл не пропьешь. Так. П'ю воду, дякую. Апошній, прийди до меня. Pale Prey. Як там? Бледная добыча. Прийди до меня. Апошняя. Не. Ага. Грасдол. Угу. Угу. Одне місце було підготовлене для Хорнет. Ну ось, я зрозуміла. Прийди до мене, бледная, ну то бок, бледная, яна ж бледная, ну то бок. В очках гэтага бледного короля. Яна була тут. Угу. Зрозуміла. Так, питання, як хутчэй усяго давярнуцца, то бок зараз улева. Ага. Улева, у пілігрим зрест і униз. Повертаємося до Белхарту. Ні. Ні, як тихо.
гроші, гроші, гроші. Ну добре, що все ж таки стрим не лёг. Гульня запрацавала. Ну не гульня, а інтернет. До речі, а вось тут на месцы, дзе быў гэты адчайнік, штосьці, мабыць, ёсць. Ён жа адсюль сышоў. Бо тут же яго дом раней быў. Не, нічога. Ну ладно. І не трэба. Каму гэта трэба? Гэты лор, гэта нейкі таямніцы, падказкі. Ну, не трэба яны. Мне падаецца 50 з чымсьці, мабыць, ужо 60. Da, Fenestra. Ось я запомнила. Рэчы, гэта нам не трэба. Ой, тут улева можна яшчэ схадзіць. Сюды. Ля. Прабачце. Ну, я не хадзіла. Вось. Ну, сходзім тады. Тады трэба адсюль, дарэчы, зверху ісці. То бок адсюда, тын-тын-тын-тын, сюды, тут улева. Не, на цьому моменті було приблизно 100. Ні, докладно не 100. Ура, маска! Ну, мне чомусь дало на якой? Раз, два, три, 4, 5, 6. На 7-й маске мне дало ачивмент, что зберите все маски. Не ведаю. Так, ну это я не хочу набывать. Так. Ну, все тады. Зараз можна паглядзець у меню. Сколькі гадзін? Угу. 55 гадзін. 19 хвілін. 77%. Неяк так. О май гад. Не говорите, что мне еще столько же гулять. Ладно, все, я хочу спать. Ой, дзякуй всем, за што прыйшлі, дзякуй за падказкі, за ўсё. Вось гэтая вось, мы ўжо блізкі, нам один квест залішыўся, ну я не ведаю. Бегаць, ой, прабачце, гэта я аб стол. Бегаць за гэтымі, шукаць гэтыя згусткі, не ведаю. Або пайсці ўжо па сюжэце. Забіць вось гэтага вось. Ну я думаю, што ён вось тут ось трэба вось тут зайти. І неяк туды мы потрапім. Таму што там написано, што з лесу. Вось. Прыемных всем. Так. А що туди? Тыц. Нет, не тая кнопка. Ось гэтая кнопка. Тыц. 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 Зараз будзе рэйд, не хвалюемся, ўсё будзе.
Albo sztos cigarszej